У Гомелі стартаваў 6-й міжнародны конкурс маладых выканаўцаў на народных інструментах «Залатая ліра Палесся». Праходзіць творчае спаборніцтва на базе дзіцячай музычнай школы мастацтваў імя Чайкоўскага. Удзел у конкурсе прымаюць 200 юных выканаўцаў з 5 краін. На суд міжнароднага журы конкурсанты прадставяць музычныя творы на балалайках, баянах, цымбалах, домрах і іншых інструментах. Упершыню сярод удзельнікаў выканаўца на таджыкскім рубе. Условия конкурса таковы, что они должны показать музыку разных стилей. Это и классические сочинения, это виртуозные сочинения, это оригинальная музыка, написанная для инструментов. И ребята очень часто удивляют своей технологической оснащенностью. Вот за каждые 5-7 лет происходит новый виток, и техническое мастерство исполнителей значительно вырастает. Если 30 лет назад с этими сочинениями выступали маститые музыканты, то сейчас их уже играют очень часто выпускники музыкальных школ. Чакаюцца таксама і майстры-класы ад членаў журы конкурсу. Завершыцца 6-я залатая ліра Палесся ў нядзелю, 25 лістапада.